Пам-пам-парам-парам. Пам-пам-пам-парам. Пам-пам-пам. Пам-парам-пам. Пам-пам-пам. Запускаецца гульня. Так, бачу каточка і куткі, сябе ўжо бачу, выдатна, ватафака. І ўсё. О, чую гэтыя гукі. Файна. Дзень 25, дарэчы. Шануйце лес. Слушная прапанова ад гульні. Шануйце лес. Вітанкі дэкамацыю, вітаначкі. Шануйце лес, шаноўныя гледачы. Інакш будзе вам трындзец. Асабліва ў гэтыя гульні. Так, мы на новым месцы. Мінулага разу мы ўпершыню тут паспалі. І гэта было цудоўна. Вітанкі, Алексеевич бро. Мы вытрацілі не ўсю рэпутацыю, таму давайте падумаем, магчыма, нам штосьці трэба. У нас ёсць адмычка, у нас ёсць набойчыкі, у нас ёсць паліва, мы учора зрабілі запас, які дакладна бяды не чыніць. Нібыта ўсё файна, адзінае што? Я сейчас хочу зазірнуць да нашага варштаду, каб паглядзець, ці можна ў гэтыя гульні паляпшаць зброю вогнепальную. Пісталет палепшыць нельга, просты драбаш палепшыць нельга. Ну просто там ёсць цэлая купа усялякіх дэталей, якія нібыта не патрэбныя. Вось, напрыклад, трубчасты магазин. Навошта? Навошта трубчасты магазин? А, ну тут агулам яшчэ да халеры ўперадзе ў нас, бачце, усялякага. Магчыма, яшчэ штосьці адкрыецца. Але пакуль што мы гэтага не ведаем. Мы можам рамантануць дошку, рамантануць рыдлёўку. З гэтым спяшацца не будзем, таму што на гэта патрабуецца да халеры ресурсаў. Пісталетных набойчыкаў у нас кайфовая колькасць, я іх закупаю наперад. Тое ж самае робім з набоямі для драбавіка. Просто я сабе трошки спойлернуў, гэта гульня складаецца з 2 актаў. Зараз мы ў першым акце, вось гэтая ўся мапа, гэта першы акт. Потым у нас прыйдзе другі акт, які будзе цалкам на новай тэрыторыі, і ўсе нашыя запасы гэтыя на новую тэрыторыю узяць нельга будзе. Такая вось халера. Адпаведна, збіраць усялякае трэба свядома. Таму што далёка не ўсё з гэтага можна будзе забраць. Печка у нас ужо найвышэйшай прадуктыўнасці, таму можа пакрысе набываць грыбочки. Вось у нас ёсць грыбочак, ёсць чырвонае яйка, якое мы, дарэчы, набылі і пакінулі у бабулі. Фінал побач. Мы побач з фіналам першай паловы. Гэта гульня так, з сюжэтам. Так, божухна, тут літаральна у галоўнага героя ёсць нататнік, які можна чытаць. Тут усе нашыя прыгоды падрабязна апісаныя. Так, воўк знік. Воўк больше не хацеў са мной размаўляць. Гаркнуў, што яму ёсць чым заняцца, і знік з поля зору. Бла-бла-бла-бла. Ён сказаў, што я знайду яго ў паўночнай частцы старога лесу.
Паўночная частка, я нагадаю, що у нас тут трошки перакасабочаная мапа. Паўночная частка, яна у нас справа. Вітанкі, Пюрбай, вітаначкі. Таму што поўдзень гэта у нас леваруч, поўнач праваруч і адпаведна захад-усход. Навошта яны так зрабілі, не разумею. Але што паробіш? Карацей, воўк у нас хутчэй за ўсё дзесьці вось тут така будзе. Тут у нас будынак з прывідамі. Тут у нас дровы. Сёння мы асабліва не будзем надта ісці па сюжэце, мы будзем даследаваць мясцовасць. На гэта мы вытрацім купу часу, купу набойчыкаў, таму што мясцовасць небяспечная. І, спадзяюся, што застанемся жывыя. Тое са студыі Кінакіпа робяць дубляж мультфільма «Нягоднікі», дрэнныя хлопцы. Што за ён? Вітанкі, Рагана, вітаначкі. А што за мультфільм? Я штосьці і не памятаю гэткага. Так, у нас тут уже побач няма вёсачкі, якая спыняе час, то бок час тут будзе ісці. Жарэм штосьці зялёнае. Яблычка. Яблычак смачненькі. Так, у генератор трэба паліва заліць, вось што я не падумаў. Гэта мы не зрабілі нашу штодзённую працу трошкі. Трошкі незручна, што трэба аж да халеры бегаць да варштаду, але затое бяспечна. Няхай будзе лепш так. Зальем адразу ўсю каністру, зноў ж такі, каб не бегаць дарма. Дзверы пакуль што зачыняць не будзем, таму што, магчыма, мы прынясем нейкі лут, які трэба будзе тэрмінова скінуць. Дзіўна, але вось гэтая частка лесу, якая нібыта больш складаная, больш небяспечная, для мяне неяк адчуваецца спакайней, таму што у найбольш небяспечнай частцы лесу відавочна не будзе сацыялкі, то бок тут людзі не жывуць. Адпаведна, не трэба будзе захвалявацца за размовы з NPC-шнікамі, за то, што кагосьці пастрэліш не таго. Усе, каго мы тут сустрэнем, будуць варагамі. Магчыма, нават воўк, мы не ведаем. Такая вось халера. Все, будем пачынаць. Кранемся пешкі, каб захавацца. І будем пачынаць. Все, час пайшоў. Да халеры цёмна. Гэта што? Гэта проста карані. Гэтага жа ўжо каму ўжо бачылі. Ён хутчэй за ўсё выбухне, таму мы яго чапаць не будзем. Лес да халеры цёмны, таму па адчуваннях нам усё ж такі трэба ўзяць у рукі ліхтарык. Жэўжык. Карані, карані. Цёмна і страшна. Мы, дарэчы, дарма ідзем у гэты бок, таму што гэта той бок, куды па сюжэту трэба, відавочна. І гэта, хутчэй за ўсё, ўжо касцёл. Так, мы адразу прыйшлі да касцёлу. Рэт-рыт. Да пабачэння касцёл мы з табой потым будзем размаўляць. Спачатку мы будзем даследаваць... Бляха, як страшна! Скатыняка напужала мяне. Хтосьці паставіў капкан.
Яшчэ жэўжык. Ці гэта той самы? Що за ўсё гэта той самы? Разбор айсберга. О, ухваляю. Помолиться. Мы былі ўжо ў гэтым касцёле у наших снах. І мы ведаем, што у гэты касцёл мы прыйдзем не маліцца. Опа, опа, глядзіце, жэўжык пайшоў. У гэты касцёл мы пойдзем, каб атрымліваць стрындзюлей. Воу-воу-воу-воу, собаки. Целая купа собак. Не потрапили. Капец. Загрызли нас. За тое, што не маліўся. Ага, дзякую. Мы не згубілі гадзіннік. Гэта добра. Мы не згубілі стрэльбу. Мы не згубілі... Мы згубілі набойчыкі, халера. Это дрэнна. То бок зараз ідзем туды ж. Але цяпер не будзем забаўляцца з гэтым жэўжыкам. Будзем яму стрэляць у галаву. Ідзі сюды, скатыняка. Вось мы ляжым. Где выродок? Ёсць імавернасць, што выродак мёртвы, таму што, калі вы памятаеце, у нас ёсць перк. У нас кроў асаблівая. Кладзі. Да твою ж... Мышка гауна. Мне тут страшно, а ты не працуешь. У нас атрутная кроў, таму ёсць імавернасць, што той жэўжык памёр. Ці прастрэлім? Я кагосьці там бачыў. Ты адкуль тут? Увесь наш лут мы павярнулі. Яшчэ глядзіце сабак. Руіны сараю. Колькі ж іх там? Вы паслухайце на гэты гоман. Іх там яшчэ супер да халеры. І нам трэба прайсці кругом. З пісталетам адчуваеш сябе трошкі спакайней. З пісталетам і з ліхтарыкам.
Але ўсё ж таки не на шмат. Таму што месца небяспечнае і страшнае. Дык дзе ўваход у гэты сарай? Это вось гэта как... Яны там пад зямлёй ці як? Таму што гукі ідуць нібыта з-пад зямлі. Божух, на якое непрыемнае месца. Грибочки. Тут патрэбен ключ. Окей. Бяжым адсюль. Нам туды не прайсці, там патрэбен ключ. Во як жаль, як шкада. Ваўка яшчэ не знайшлі. Мушку спілі. Ага. Мы бачылі, як сюды хтосьці пабег. Ісці туды відавочна дрэнная ідэя. І што мы будзем з гэтым рабіць? Правільна, мы будзем ісці. Рыт-рыт. Хто там быў? Хто там быў, вылазь? Там дакладна хтосьці быў. А яшчэ сабакі. Яшчэ атрутныя грыбочки. Ну, але тут хоч светла. Больш-менш. Мы дзесьці на поўдні. І мы знайшлі штосьці, пазначанае пытальнікам. Нейкае суперасаплівае дрэва. Незразумелае. Процітанкавая гармата. Дзе? Во, вышэй. Вось. Яе нельга абшукаць. З яе відавочна нельга страляць. Але тут хтосьці рыкае. Гэт мне не падабаецца. Так, у нас там побач з хатай было пазначана наяўнасць дроваў. Вось бачыце? Трошки ніжэй ад хаты былі нейкія дровы. Давайте лепш іх сёння паспрабуем здабыць. Там у нас вылі сабакі. О! Каменьчык. Ужо добра. Бліскучыя каменьчыкі, як я зразумеў, бачныя толькі калі... Калі ёсць нейкая крыніца святла.
Блискучы, так, блискучы каменцічак. Ага. Такую зброю з сабой асабліва не пацягаеш. Яна да халеры. Хто там рыкае? Ну дзе ты? Вылазь, я хоч на цябе пагляджу. А, гэта сабака. Ідзі сюды. Буйная, але ўсё яшчэ проста сабака. Ау! Скотыняка. Гаўна кавалак. Хух! Зараз закінем у печку здабыты асаблівы кавалак мяса. Хіліцца будзем перад ноччу, таму што калодзеж хіліць нас на максімум. Да божухна! Каб цябе воўкі з'елі. Грыбочак і мяска. Хутка ўжо, дарэчы, будзе гэты самы level up. Яшчэ, думаю, варта ставіць новую батарэйку. Ці як цябе перазараджаць? Мышка твою. А як перазараджаць ліхтарык? Выбачце, я зараз паб'ю мышку трошки. Мышка робіць дабл-клікі. Не ведаю чаму, не ведаю, як гэта працуе. Я магу зразумець, калі мышка проста не працуе. Не націскаецца. А чаму яна, халера, робіць дабл-клікі, якія піпец як вар'ююць, я не ведаю. Нават сёння была праблема, што я, калі страляў па сабакам, я адну з сабакаў стрэліў двойчы, карацей, па ёй. Звычайная хвароба мышэй? А як? Чаму? З якой такой халеры яно робіцца? Як гэта працуе ось на ўзроўні чагосьці? Вітанькі, містер Сінкер. Так, можна. Гэта валідная практыка насамрэч. Гэта можна рабіць, гэта часта робіцца. Можна перашкаджаць гасцям ось проста мэбляй. Все, сёння мы ўжо больш нікуды не пойдзем, таму што хутка пачнецца ноч. Бярэм дошкі, бярэм цвікі і пачынаем рыхтавацца. Гэтую дзверь зачыняем. Ставім крэселка. Таксама гэтая крэселка стаіць, гэтае вакно забарыкадуем. У мінулай ночы нам гэта дапамагло. Таму што з невядомай такой халеры ворагі ламіліся ў вакно, замест таго, каб проста прайсці ось сюды. Цяпер сунем гэтую халеру. Пачакайце, сунем. Алло, трэба ж генератор яшчэ будзе запусціць. Я ўжо думаў закрыцца, не запусціўшы генератора. Контакт дрэнны.
Змена свеча. Я нават не ведаю, што в антробах мышкі і що там называецца свечом. Халера, сунь. Няма часу. Дзверы зачыняем. Дзверы гэтай ноччу таксама забарыкадуем. Просто каб было спакайней. Дошкі пакуль што Вось гэтак. Гэтыя дзверы забарыкадаваныя. Поставим сабе ў хуткі доступ фальшверы. І ўсё. Заўтра зранку будзем разбірацца, як як зараджаць ліхтарык. Батарэйкі новыя можна для профілактыкі. Так яна ж яна на проводзе. Яна безбатарэйшная. Яна USB-шная. Вітанкі, церхі, дарэчы. На мінулым стрыбе не паспелі прайсці, мы не збіраліся паспець прайсці, у тым сэнсе, што тут яшчэ да халеры. Я сёння на пачатку стрыма тлумачыў, што мы прайшлі палову гульні. Наперадзе яшчэ да халеры. Замена мышкі, ну так. Хтосьці загрыз сабака. Опа. Цяпер ужо грукаюцца да нас непасрэдна. Вось гэта ўжо да нас. Зноўку, дарэчы, ламаюць тое в акно. Няхай ламаюць, я не супраць. А вось гэтае в акно яны ламаюць дарма. Не рабіце так. Маце на ўвазе, я буду адбівацца, у мяне стрэльба. Ну ідзі сюды. Ідзі сюды. Сабака? Як яна зламала в акно? Як яна зламала в акно? О! Дабраліся. Нам зламалі шафу. Якія злыя сабакі. Нам зламалі шафу, зараз зламаюць дзвер. І там яшчэ одну шафу. Чып вірусы сама памерлі. Гэта файна. У нас прайшла толькі палова ночы, дарэчы. Якія адбітыя тут сабакі. Ну, вядома, ім ёсць за што помсціць. Тым не менш. Так, зламалі барыкаду. Цяпер ламаюць дзвер. Яшчэ нейкія крывавыя плямы на падлозе. Шо гэта такое?
Што гэта на падлозе, алё? Дверь зламалі. Яшчэ кавалак мяса, выдатна. Яшчэ хто-небудзь хоча? Каму яшчэ свінцо? Хутка ранак, трымаемся. Эмбіент жудасны, напружваючы, штосьці бухае. Усё зламалі. Мінулай ноччу было нашмат больш эканамічна. Ай, набойчыкі скончыліся. Ух. Сабака такі шчаслівы, што выпаў снег. У нас усё яшчэ не выпаў снег, на жаль. У нас снегу няма. Праграмісты, якія дапамагаюць ігнараваць кароткатэрміновае знікненне кантакту, якое ўспрымаецца сістэма як пачатак аднаго кліку і пачатак другога. Не халеры сабе, то бок яшчэ нейкую апку трэба ўсталёўваць, каб гэтая халера працавала. Лепш я яе паспрабую уласнаруч пачысціць, калі яна не запрацуе лепш, просто выкінуць это в сраку гаўно. Ух! Рахунак зазламаны, так яны ўжо зніклі. Ім зараз хорар ужо не будзе. Так, у печку закидваем кавалкі мяса. Оба! Прамацовачка пайшла. Мы ў трэцяй лакацыі. І ў трэцяй лакацыі у нас трэцяя галіна развіцця. Што ў нас тут ёсць? Вось цяпер ёсць сэнс пачытаць. Таму што учора Дэкамацу казаў, што я прамацоўваюся не чытаючы. Просто вось гэтае мы ўжо даследавалі. А тут у нас новае. Так. Спачатку паглядзім, што нам прапануюць адмоўныя. Слабыя лёгкія. Мы будзем даўжэй трываласць аднаўляць. Ці аслабленне. Калі трываласць нізкая, і мы будзем рабіць менш пашкоджання ў бойцы. Не, паглядзім. Просто каб свіч змяніць, трэба спачатку яго набыць, відаць, а прасцей ужо набыць новую мышку, таму што гэтая мышка ўжо не маладая. Там паглядзім, карацей. Замаўляецца ў кітайцаў. З адкруткай і паяльнікам. З гэтым праблема, таму што свой паяльнік я пакінуў у Беларусі. То бок тут яго таксама трэба будзе набываць. Карацей, значна прасцей шваркнуць яе аб сцяну і замовіць новую. Заказаць. Адзін раз на дзень я магу напужаць врагоў прышпільна, але не ўпэўнены, што варта таго. Мы можам жэрці драўніну. Мы можам жэрці драўніну і гэткім чынам хіліцца. Калентанная мышка то так. Ну, так. Яна не надта дарагая. Там паглядзім. Можа, сапраўды адрамантую. Адзін раз на дзень я могу не патрапіць у пастку. А як? То бок у пастка. Праблема пастак у тым, што яны раптоўна спрацоўваюць. Я відавочна не паспею прымяніць гэты навык. Прышпільна.
Один раз на ноч ворагаў можна напугаць. Тут хутчэй за ўсё, тут просто ўсе навыкі працуюць дужа мала, дужа хутка яны скончваюць. То бок вось гэты бег, там літаральна колькі мы бачылі, можа 5 секунд. На 5 секунд мы можам паскорыцца. То бок 5 секунд мы можам бегчы, не вытрачаючы трываласць. Адпаведна, і напужаць варагоў я змагу не на ўсю ноч і блізка. На сучасных мышах гэта не то ж хвароба, эпідэмія, нават на нятанных. Просто кантакты гэта заўжды металы няпросты, металы каштоўныя. А каштоўныя металы пры гэткім вырабніцтве часцей за ўсё іх эканоміць. Слухайце, такая сабе прамацоўка. Ні плюсы мне не падабаюцца, ні мінусы. Слабыя лёгкія мы браць не будзем, таму што мы дужа часта бяжым. Меншае пашкоджанне ў бойцы гэта можна, таму што часцей за ўсё мы не б'емся, часцей за ўсё мы бяжым. Таму з мінусаў мы абярем гэта. А можна не браць нічога, дарэчы. Я тут падумаў. Мне з сучаснымі практычна ніводная мыш не жыве болей года праз калёсіка. Калёсіка, дарэчы, таксама ужо гаўно. Карацей, заўтра зранку я яе разбяру і там ужо будзем глядзець. Магчыма, вось калі я ёйныя вантробы выцягну, яна спужаецца і пачне працаваць нармалёва. Але магчыма і не. Не, можна перакрыць мінус плюсам, але тут мне не падабаюцца ні мінусы, ні плюсы. Давайте возьмем пужалку, таму што дрэва нам насамрэч трэба, каб рамантаваць усялякае. А пасткі нейкая лухта. Лепш больш актыўна глядзець пад ногі. О, і нам штосьці сніцца. Мы бачым нейкі сон. Зараз атрымаем люлей ува сне. Гадзіннік. Будильник. Нейкая жанчына спіць. Лямпа. Добра, добра, добра. Спі далей. А дзе тут які выключальнік? Таму што... О, пранемся. Адчуваецца як нейкі піпец, які флешбэк. А, дарэчы, мы з вами не проста ў хаце, мы з вами у высотцы. Таму што мы відавочна дзесьці высока над зямлёй. Все, ідылія скончылася. А што гэта было? Да нас хтосьці пагрукаўся і на гэтым скончылася ўсё.
Фух. Карацей, гэта быў нейкі да халеры флэшбэк. Мне здаецца, ці колькасць ліхтароў змянілася. Мабыць, не. Так. Шафа разбітая, але можна яе адрамантаваць. Колькі на гэта патрэбна? 6 дошак і 10 свікоў. Неяк зашмат. Выглядала як моцны удар па галаве, ну дык ён ж не паварушыўся, здаецца. Ён проста стаяў. Так. Цвікі дошкі. Магчыма, прыйшоў час набываць цвікі і дошкі. І, вядома, набойчыкі. Цвікі ў нас яшчэ ёсць, але яны таксама абавязкова хутка скончацца. Вельмі хуткі. Гандляр? Не, блин. Паглядзіце на нашага гандляра. Гандляр ад самага пачатку быў максімальна закарабчаны. Горш яму не робіцца. Гэта факт. Так. Возьмем трошки цвікоў. Ёсць адчуванне, што нам яно спатрэбіцца. Вы не бачыце там я? Добра, зараз. Зараз я зараблю вось гэткім чынам. З тым закрыйся. Оба. Вось ён я. І вось мяне няма. А яшчэ чацік трэба адключыць. Во. Вось як выглядае гандляр. І ён гэткім быў ад самага пачатку. То бок адразу мы звярнулі ўвагу, што ён у масцы, што гэта процівагаз, што ён не размаўляе, таму што яго не чудна праз гэтую прыладу, і што ён піша ўсё, што хоча сказаць сабе на руцэ вуглём. Давай назад. Да добра, што вы гэта самае, прыгажун жа. Ну прыгажун жа. Паказаць яму няма чаго. Праход разламалі. А, дарэчы, в акно не даламалі. Слухайце, яны трошкі не даламалі в акно. І прайшлі. Урэшце рэшт далі рады і прайшлі. Слухайце, гэтае крэсла насамрэч мяне абараняе нашмат лепш, чым усе іншыя прыспасобы. Не ведаю як, але гэты праход ніяк не закрыць. Яшчэ крэселка. Слушайце, магчыма, гэтая крэселка трэба туды засунуць. Вось у нас ёсць запасная шафа. І тут яшчэ крэселка была. Так. Гэта проста дзверы. Так, дошкі-цвікі. Дошкі, цвікі. З улікам таго, што ў мінулы раз у нас было цвікоў амаль што 200, тое, што іх засталося 50, мне не падабаецца. Але што паробіш? Ага, трэба ж яму бліскучы каменьчык прадаць. Можа, што яшчэ прадаць? Давайце паглядзім. Багаты. Дарэчы, багаты. Ліхтарык. Як зараджаць ліхтарык? У нас ёсць батарэйкі, у нас ёсць ліхтарыкі. Дарэчы, давайце паносім, мабыць, ваенны ліхтарык.
Таму што чаму бы і не. Я ведаю, слухайце, магчыма, гэта робіцца як і са зброяй, глядзіце. Мы бярэм у рукі ліхтарык. Вось ён свеціць, мы націскаем перазарадку. Мы не ўзялі батарэйкі. Так, мы не ўзялі батарэйкі. Карацей, хутчэй за ўсё яна працуе як і зброя. Перазарадка на R. Опа, перазарадзіліся, сапраўды. Вось як яно працуе, окей. Ліхтарык, карацей, кладзем сюды. Паходзім трошкі з вайсковым. Я хачу паглядзець, як ён працуе. Як нашмат больш ён эфектыўны. Ці нашмат больш ён эфектыўны. Сфармулюем гэткім чынам. Металлолом. Гэта на продажу. Гэта пакладзем на месца. Дошкі, цвікі, дошкі. Што можна прадаць? Не ведаю, навошта нам банка з мясам, з фаршем, з тушняком. Але няхай пакуль ляжыць. Дэталі вогнепальнай зброі можна частку прадаць. Таму што я не ўпэўнены, што мы будзем яшчэ да халеры чаго рабіць. Мы сабе зрабілі драбаш і хопіць. Цягнем крэсілка. На пачатку дня, як заўжды, трошкі займемся перастановачкамі. Так. Оба. І вось шафа ўжо зноўку працуе. Вось гэтак на ўваходзе два крэсла, таму што мінулай ноччу, не гэтай, крэсла на ўваходзе піпец як добра спрацавала. Яны вось гэтае вакно разламалі. Дарэчы, давайте яго перабудуем. І таму гэтак і не ўвайшлі. Тут мы нічога адрамантаваць не можам. Сюды пакуль што не ламіліся ўвогуле. Гэта мне падабаецца. Чаму час не ідзе? Таму што ранак. У ранку адразу пасля ночы нам распрацоўшчыкі далі магчымасць ось спакойна парабіць свае справы. І я піпец як за гэта ім дзякую. Гэтак жа, як, дарэчы, у вёсцы. Калі мы былі ў вёсцы, час не ішоў. Так. Мяска аддамо, вогнепальную зброю аддамо. Набудзем. Слухайце, мне нават шкада вытрачаць грошы на прамацоўку, таму што я ўжо загадзя ведаю, што мы нічога надта добрага з той прамацоўкі не атрымаем. То бок усе тыя навыкі, якія мы здабываем, яны трошкі сумнеўныя.
Але ну давайте рабіць далей. Магчыма, ось тут просто там першы, другі, трэці і яшчэ відавочна будзе чацвёрты нейкі узровень навыкаў. Магчыма, на чацвёртым узроўні будзе штосьці файнае. Гэта мы ўжо збіраем 6-ю дозу. Так, окей. Гасим генератор. Мы пакладзем дошки, дарэчы, і цвікі, каб яны былі побач, каб на ноч іх можна было забраць. Вось няхай яны ляжаць у шафе побач. Не ў аштадзе, а ў шафе. Крэселка адсунем. І пойдзем. Нібыта... мы не залілі паліва. Насамрэч там паліва хапае, але ўсё ж таки зальем. Каб было спакайней. І гэтую каністру таксама закінем сюды. Ну что, побегли? Страшно, шо пипец. Может тут, дарэчы, что-нибудь ёсць. Вось гэтыя скрынькі, яны выглядаюць так перспектыўна, але у іх нічога няма. Цябе праспілаваць на дровы, было б файна. Адсюль мы ўжо ўсё забралі. Карацей, зараз пойдзем вось там, дзе мы забілі сабака. Пойдзем туды, там мусіць быць яшчэ дровы, таму што на мапе адзначана, што там ёсць дровы. Руіны сараю з сабакамі. Зараз пойдзем, карацей, вось сюды леваруч. Вайсковы ліхтарык моцна б'е. Всё, час пайшоў. У сэнсе? Гэта гэтая скатыняка зноўку. А ты адкуль тутака? Халера. Некалькі разоў не патрапіў, дарэчы. То бок там увесь гэты час рыкала не сабака, а гэтае гаўно. Прышпільна. У нас засталася одна куля. Один набойчик. Ну, трошки такое сабе. Але будем спадзявацца, што на некаторы час гэта ахопіць. Шукаем дровы. У сэнсе, яшчэ адна? Цвікі, калоды, камяні, як заўжды. Цвікі, калоды, камяні. Хтосьці глыбока дыхае.
Ці мне падалося. І я бачу скрыньку, якую можна адчыніць з дапамогай адмычкі, якую мы загадзя з вами скрафцілі. Рыкаюць скатынякі. Гарэлачка, медыкаменты, дрот. Выдатна. Все, здаецца, все сабралі. Даследавана, даследавана. Вось яшчэ, халера. Недадаследавана. Яшчэ скрыня. Бляха, тут яшчэ скрыня. Окей, зразумеў. Трэба яшчэ адмычка. Хто там крычыць, алё? Не рабіце мне страшна. Так, выкладваем. Гэта цвікоў да халеры. Гэта мы зранку будзем перапрацоўваць відавочна, то бок перапрацоўваць гэта зараз, гэта марнаваць час. Лепш зранку, калі час не ідзе. Гарэлачка, дрот. Робім адмычку. Хоба, адмычка ёсць. Давайте зробім адразу дзве. У нас есть дебаф, звязаны з цемрай. У цемры нам робіцца млосна, але вось мы прабеглі трошки праз цёмны лес і нібыта окей. А дзе тая скрынька была? А, вось яна. Батареечка, частка пісталета. Нам яно не тое, каб трэба, але можна будзе прадаць. Так, мне падалося, што там штосьці варушыцца. Ага. Там штосьці рыкае. Арыгана напужала панядзелкам і скрымерам. Дарэчы, певень? Тут певень? Што гэта значыць? Дабранач, Арыгана. Паспяховага табе панядзелку. Заўтра распавядзеш, як яно прайшло. Ліхтарык кайфовы. Хто гэта быў? Так, мы хутчэй за ўсё выйшлі на паляну, дзе была гэтая гармата. Так.
О, грибочки. Грибочки, это добро. Главное на их не наступить. Яшчэ грибочки. А, вось гэтае разарванае дрэва, і адпаведна вось там у нас гармата дзесьці вунена. А! Трэба хуценька забегчы да хаты, занесці грыбы ў печку пакласці. Я не збег, таму што мне страшна, я просто іду, трэба занесці грыбочки. Вау. Нябожчык. Ля. Ні халеры сабе каратэ. А! Шо гэта? Бляха. А у меня один набойчик у пистолете. Иди сюда. Ох, бляха. Як тут няўтульна у вас у лесе. Зато ёсць што засунуць у печку. 2 кавалка мяса, 2 грибочка. Фу. Так, трэба памацаць колодеж. Тому що нам полову хп збили. І наступного дня, відавочна, треба буде адрамантавацца. Уже і дошка добра так поламаная, і чаму я не ношу броню, дарэчы? Ля, у мяне ж была броня, а куды я яе падзеў? Ні халер сабе я заблытаўся. У меня ж была броня. Незразумела. Была броня і... Можа, яна вытрацілася і распалася? Ёсць імавернасць. В сэнсе няма ніводнага каменя. Вось каменьчык. Ці гэта нейкі іншы камень? А шо гэта? Я быў упэўнены, што броню мы робім з камянёў. Так, где мы были? Мы были вось тут, даволі поблизу. Блин, у нас яшчэ будынак з прывідамі. Я не той, каб ім да халеры імкнуся ў будынак з прывідамі. Гэта трошки страшна, каб вы ведалі. Чырвоны харацын. Такая ўжо жудасная халера. А! Лес не патрапіў у грыбочки.
Давайте паспрабуем пайсці як мага далей леваруч. Ля. Зайчик. Трусик. Кролик. Dikamatsu Primushaya, Jarishto Sizalonaya. Окей. Ном-ном-ном-ном-ном. Сёння у нас у якасці чагосьці зялёнага зялёны яблык. О! Яшчэ колодкі. О! Яшчэ каменьчык. Гэта добра. Страшна, але добра. Але страшна. Паваленае дрэва, каля якога сядзіць хтосьці. Ідзі ў сраку. Ого! Файны нябожчык. Мне ён падабаецца. Так, ну ведаеце, насамрэч ужо трэба бегчы да хаты. Мы знайшлі вось дарогу. Все, на сёння хопіць. Здаецца, гэта найбольш паўднёвы. Ля, дождж пачынаецца. Як добра, як выдатна. Як прыемна. Што магло быць лепш? Бляха, колькі тут грибочкаў. Хух, вось мы дома. Давайте хутенько скидаем усялякае сюды. Цвікі, фарш, бутэлькі, дрот, гэтую лухту. Все, давайте зачиняться. Двери зачиняем. Двери зачиненные. Двери зачиняем. Двери зачиняем. Тут ставим... Бляха. Ставим крэселка вось гэткім чынам. В окно забитое. Тут берем дошки, цвікі. Бляха, набойчиков няма. Берем додатковые набойчики. Запускаем генератор. И начинаем баррикадоваться. Не-не-не.
Я не гэта маў на ўвазе. Шафой запхнули. Ну, нібыта окей. Паўгадзіны до ночи. Трэба грызнуць что-нибудь зелёное. У нас разбитая дошка. Пусты пистолет. Амаль што разраджаны ліхтарык і 2 коктейля Молотова. Спадзяюся, ноч мы перажывем. Ноч. Шановне господарство, ноч. Ну, калі што, есть яшчэ 2 набойніка. Таму, калі што, мы ўсіх перастраляем. Нават калі да нас палезуць харацыны. Харацынам патрэбна 4 кулі, што найменш. Ідзе дождж. Спадзяюся, у дождж усе усялякія скатынякі будуць у сваіх скатынячых дамах спаць. Дарэчы, давайте поставім фаеры замест адмычкі. Каб калі што кідануць якую-небудзь крыніцу святла. Нейкі дзіўны гук. Уважліва слухаем наўколе. Хтосьці ходзіць побач з хатай. І пры гэтым нейкае гудзенне. Дарэчы, палова. Гэта што такое? Нешта соўкае нашу шафу актыўна. А! Яно цягне да сябе наш ліхтар. Спадзяюся, ліхтар не зламаецца, у сэнсе лямпа. Не, не зламалася. Што гэта было? Яшчэ нейкія дзіўныя гукі. Не.
Выбачце, шановныя. А, там я бачу яшчэ штосьці чырвонае. Выбачце, шановныя, але... Ой, штосьці зноў кусоўкае шафу. Ага, і пачалі дзверы выбіваць. Я не догукнуўся, пачалі дзверы выбіваць. Ух, гэтай ноччу да нас не завіталі ніякія сабакі. Да нас завіталі хтанічныя хтоні. Гэта было досыць жудасна, таму што я ані халеры не ведаю, што гэта было. Вось што гэта было, нейкае чырвонае, дужа яскравае святло. Што гэта было? Што яно бы са мной зрабіла, калі б я застаўся ў ім? Мы не можам ведаць, і ў гэтым самы смак гэтай гульні. Вітанкі. Так. Працягваем набываць набойчыкі для драбаша і для пісталета. Тэарэтычна можна ўзяць адзін дрот, таму што у нас застаўся толькі адзін, наколькі я памятаю. Дошак сёння ўжо не трэба, таму што мы пабегалі па мясцовых мясцовасцях і набралі аж да халеры калод, якія зараз будзем пілаваць. Бліскучы каменьчык аддамо. Што яшчэ можна набраць? А, там яшчэ ёсць запчасткі. Так, гэта бяром. Там у нас яшчэ ёсць запчасткі пісталета. У шафе у нас засталося паліва. Підошкі. Дарэчы, там хтосьці ламіўся, таму што крэселкі на ўваходзе яны стаяць не так, як я іх пакідаў. З табой, шафа, што было? Што гэта ўвогуле было там уначы? Вось крэселкі стаяць не так, як я іх пакінуў. Ага, і сюды хтосьці ўвайшоў. Таму што учора, калі мы бегалі, я гэтую дзверу за сабой зачыніў. То бок сюды хтосьці прыпёрся. І гэтая дзвер, дарэчы, была зачыненая. А сюды хтосьці грукаўся. Нічога няма. На жаль, ніхто нам нічога добрага тут не пакінуў. Так. Што мы робім цяпер? Цяпер мы бярэм калоды. Гэта мы прадамо. Гэта мы будзем пілаваць зараз. Набойчыкі, набойчыкі. У нас ужо сабралося аж 9 набойчыкаў да драбаша. Гэта дужа добра насамрэч. У тым сэнсе, што калі нам хтосьці... 9 набойчыкаў для драбаша, па адчуваннях, гэта нават на боса якога-небудзь хопіць. То бок гэта сапраўдная, гэта самая сапраўдная моц. Серп. Дарэчы, серп, глядзіце, якая ў яго характарыстыка. Ён не блакуе варожыя атакі. А мы з вамі насамрэч і не блакуем ніколі нічога. Але каб збалансаваць немагчымасць блоку, ён хутчэй за ўсё хутка рэжа.
але мы яго не можам палепшыць. На жаль. Для сякеры патрэбна новы ўзровень варштаду, то бок вось. Неабходна палепшыць варштат. Не магу стварыць гэты прадмет. Ну яшчэ і застужка, але і застужка гэта дробязь. Давайте паспрабуем выкласці нашу дошку з цвікамі. І паспрабаваць парубаць варагоў з дапамогай сярпа. Таму што ёсць імавернасць, што гэта нашага бляха, напужаўся. Нашага ўзроўню халеры. Дарэчы, дзвер, як вы можаце заўважыць тут унізе, пабітая, што піпец. Гэта, дарэчы, непрыемна, што калі ты бачыш, што штосьці разламанае, каб яго адрамантаваць на максімум, нельга проста парамантаваць. Трэба спачатку даразбіць і ўжо потым адрамантаваць. Так, заліваем ўсё паліва у пілу, таму што ў нас да халеры дрэва на распілаванне. Вось, нават не хапіла. Зараз пойдзем да нашага жэўжыка, набудзем у яго яшчэ паліва і прадамо яму запчастку ад пісталета. Вітанкі. Вось гэта нам не патрэбна, а вось гэта патрэбна. Ну яшчэ можна рыбочак і яйка. Грыбочак, яйка. Яйка, дарэчы, моцна бусціць. Давайте лямпу адсунем на тое месца, дзе яна была. Мне больш падабалася, калі яна вось тутака стаяла. Таму што святла трошки трапляла на дзвер і на печ. Так яно больш комфортна. Так, паліва. Колькі у нас там яшчэ колод? Яшчэ 6 колод. Раз, два, три, 4, 5, 6. Ну, амаль што ўся каністра. Все, распілавалі ушчэнт. Цяпер у нас да халеры дошак. Частку гэтых дошак мы пакладзем там побач з намі ў шафу. І цвікі таксама там пакладзем. Каб ноччу, калі што, нанова барыкадаваць тое, што трэба барыкадаваць. Дарэчы, давайте паглядзім, як мы махаем сярпом. Ого! Мы хутка замахваемся. Ого! А калі націскаць на калёсіка, то мы б'ем і адразу трошки адходзім.
Прышпільна. Шкада, што яго нельга палепшыць, і гэта была б моя асноўная зброя. Так, у генератор, як на мяне, трэба яшчэ заліць. Мы адсюль забралі каністру? Забралі. А, давайте сюды пакладзем дошкі і цвікі. Давай апошнюю каністру. Што яшчэ? Ну, і застужка нам яшчэ не хутка спатрэбіцца, таму што мы яшчэ не палепшылі варштат. І у нас абсалютна няма металалому, таму давайте наперад, на будучыню мы яго пачнем запасаць. Мы вытрацілі ўвесь металалом, каб зрабіць сабе серп. І гэта не абавязкова скончыцца неяк добра. Адсутнасць металалому. Дрэнна, калі металалому няма. Пакладзем сюды. Вось гэтак. Гэта пакладзем сюды. І металалом пакладзем у нашу скрыньку. Асноўную варштат. У схованку. Вось так. Теперь глядзім на мапу. Мы учора дайшлі сюды. На максімальным гэта ў нас атрымліваецца поўдні. Гэта ў нас поўдзень тут мясцовы. На максімальным поўдні ў нас ёсць дарога. Для паваленага дрэва мы бачылі дзікуна і нябожчыка, а тут дарога. І мне здаецца, тут яшчэ па баках ёсць што пашукаць. Таму сёння мы працягнем там швэндацца. Тым больш, што ісці ў будынак з прывідамі і да касцёлу мне проста страшна. Натуральна страшна. Так, вось выхад. Не, серп выглядае файна. Адзінае, што я ўсё ж таки возьму сваю палку, дашку з цвікамі, таму што ёсць імаверна, што гэты халера серп будзе крохкі. То бок, калі ён будзе занадта хутка разламвацца, ну, гэта не той, каб добры варыянт для нас. А, яшчэ трэба вымкнуць генератор. Ледзь не пайшлі зноўку, не вымкнуўшы. Ледзь не здарылася бяда, якая, дарэчы, за ўвесь час праходжання здарылася толькі адзін раз. То бок не так усё дрэнна з памяццю. Фух, ну шо, пайшлі? А, вітанкі Метаегоры. Я тутака. Добрый вечар, добрый вечар. Я тут толькі сабраўся выходзіць, а тут мне нагода не выходзіць. Метаегоры, давай паразмаўляй. Вам, вядома, яно не надта страшна, а мне піпец як страшна. Калі будуць запісы стрымоў, ну ось я зараз амаль што давыклаў. Ля, чаму ўсё гэткае зялёнае? Амаль што давыклаў Silent Hill, і адразу пасля Silent Hill я пачну выкладваць Darkwood. На твічы немагчыма глядзець. Ну окей, дады сфармулюем гэткім чынам.
Заўтра я выкіну апошнія серыі Silent Hill. Адразу пасля гэтага пачну выкладваць Дарквуд, то бок паслязаўтра. Дамовіліся? А чаму на Твічы немагчыма глядзець? Мне ж здаецца, ёсць рэгуліроўка якасці. Ну, страшна. Тут, як і ў класічных Silent Hill'ах, страшнасць моцна звязаная з тым, што ты не можаш дужа файна кантраляваць галоўнага героя. Табе нязручна. Вакол небяспека, а табе нязручна ад гэтай бяспекі неяк збягаць. Калі б тут былі механікі такія, як, напрыклад, у якім-небудзь Думе, калі ты можаш распрыжку рабіць, вось гэтае ўсё, вядома, было б лягчэй гэта перажыць, проста таму, што ад варагоў можна ўскакаць. Але ўсё інакш, калі гульня выглядае вось гэтак. Чамусьці адкідвае на пачатак страму нейкі лаг, не халеры сабе. Так, вайсковы ліхтарык здох, перазарадзіліся. Ну, гэтае праходжанне на Твічы будзе 100%, яно мне падабаецца. Страшно, що піпец, але падабаецца. Дошкі-цвікі, выдатна. Цвікі-дошкі, выдатна. І скрынка, якая не замкнёная, дарэчы. Крэм са смаку чакаладовым. 79 год. Прышпільна. Шкада, що пустая. Фух. Здаецца, нейкіх дуже страшных гукаў не чуваць. Так, все, тут сцяна, а тут полянка осветленная. І нейкі праход у глыб лесу. Яшчэ гэта піпецкая сістэма зроку, калі ты нават калі ты не карыстаешся ліхтарыкам, усё адно нібыта карыстаешся ліхтарыкам. То бок у цябе зрок вось гэткі з накірункам. Яшчэ калоды, яшчэ цвікі. Яшчэ атрутныя грыбочкі. Ну, слухайце, з гэткім запасам драўніны, магчыма, нам і дапаможа перк. Я нагадаю, што ў нас у прамацоўцы ёсць
магчымасць абраць перк жэрці драўніну. Мы літаральна можам жэрці драўніну і гэтак аднаўляць сабе здароўе. Божух, наколькі мы набралі гэтыя халеры. Вы паглядзіце на гэта. Аж цэлы інвентар. Да нябожчыка мы падыходзіць не будзем. Мы ведаем, што гэткага выгляду нябожчыкі не лутабельныя. Яны часцей за ўсё проста выбухаюць, атручваючы нас. Пняем у сраку. А? Цікава, святло нашага ліхтарыка прываблівае варагу. Таму што ў цёмным лесе такі вось ёлуб з ліхтарыкам. Гэта натуральная ахвяра. Так, ось мы зноўку прыйшлі сюды. У тебе атрымліваецца кліпы рабіць? А што ж ты тады іх не робіш? Ауч, патато. Паваленае жудаснае дрэва. І вось тут у нас гармата дзесьці. Вось гармата. У нас на мапе адзначаная гэтая гармата. І па адчуваннях яна адзначаная проста як прыкмета, што каб было лягчэй арыентавацца на мапе. Нейкага грунтоўнага сэнсу яна не мае. Яшчэ там штосьці рыкае. А! Ідзі сюды. Я бачыў там нябожчык, там сабака і там капкан спрацаваўшы. Ідзі сюды. А! Бляха, як нас пагрызлі. Непрыемна. Зараз хуценька будзем вяртацца. А, гэта мертвый сабака. Давайте выкладзем. Што мы выкладзем? Што мы выкінем? Усё патрэбнае. Выкінем калодкі і возьмем дзіўнае мяса. Так, все, у гэткай надвор'е асабліва швэндацца не варта, трэба бегчы да хаты. Тут мы ўжо былі, вось гэтую скрыньку мы луталі. Бежим, бежим, бежим. Пастка? Ні халеры сабе мне пашчасціла. Так. Дзе мы? В сэнсе. Ні халеры сабе мы прамахнуліся. Вы паглядзіце, наколькі мы не патрапілі. Що нам трэба зрабіць? Нам трэба скарыстаць крык. Так, сабака збег. Мы капец як не патрапілі да хаты. Адпаведная скрынка гэтая, магчыма, не залутаная.
Во, мы прыйшлі, мы дома. Гэтая скрынька 100% не залутаная. Так, нам трэба памацаць колодзеж. Хутенько. Да бляха-муха. Ля крэсла як моцна захрасла. Усё, карацей, ворагі там не пройдуць. Яно літаральна захрасла. Так, пахіліліся. Вітанкі ўсе на месцы, дарэчы. Трэба зрабіць наступным чынам. Пэў. Так, выкладываем гэтую халеру. Мяса трэба закінуць у печ. Яно ж псуецца, халера, я забыўся. Мяса. Цвікоў да халеры. Карацей, у гэткае надвор'е мы ўжо нікуды не пойдзем, таму пачынаемся пакрысе рыхтавацца да ночы. Выкладваем усё з кішэнек. У нас драўніны піпец колькі. Не проста шмат, а люцейшым чынам шмат. Металалому ўжо 6, гэта выдатна. Дошак трошкі. Гэта не ўлічваючы тых, што у нас там ляжаць. Серп. Серп нармалёвы, просто нязвычна ім карыстацца. Яшчэ, я думаю, трэба зрабіць паходню. Тут атрутнага газу пакуль што не было, але не факт, што яго не будзе ў будучым. Так. Глядзім, каб дзверы былі зачыненыя. Дзверы зачыніць. Дзверы зачыненыя. Зачыніць. Паліва мы нібыта залілі. І калі што, на всялякі выпадак у нас там каністра ёсць. Таму гэтае мы таксама зачыняем. Падапрэм шафай. І зачынім. Окей. Пасля гэтага бяжым сюды. Тут у нас усё на месцы. Не ўсе, але ўсё. Бярэм з шафы, перакладаем у інвентар дошкі, цвікі і паліва. Шафа. Шафу сунем бліжэй ось сюды. Дарэчы, дождж скончыўся. Але ўжо дакладна позна кудысьці ісці. В акно цэлае, генератор запраўлены. У гэтае в акно таксама ніхто не грукаў. Шкада, што нельга вось гэты выхад неяк зарабіць. Ну, то бок туды можна паставіць якую мэблю. Але гэта не тое, каб надта файнае выйсце. Фух. Все, чакаем ночы. Тут пару гадзінак засталося, дакладна не паспеем чагосьці файнага зрабіць, таму вось пераначуем, пасля чаго паглядзім на стан нашага
усялякага карыснага. Серп нібыта неблагі, але трэба прыстасавацца. Карыстацца ім не тое, каб проста. Калі пхаць я... ось цяпер яно пхаецца. Ах ты скатыняка. Калі я ў паніцы яго вырушыў, яно не пхалася, а цяпер пхаецца. А я спадзяваўся, што яно цяпер ушчэнт захрасла. Блін, крыўдна. Так, амаль што вечар. Гэты праход не зарабіць. Тут таксама занадта велічэзная адтуліна ў сцяне. Ліхтарык у нас запраўлены. Пісталетам мы сёння аж нават не карысталіся. Здаецца. Всё цямнее. Запускаемся. Ось так. Ось так. Ось так. Каб было максімальна надзейна. Яшчэ ось. Так. Ну і ўсё. Цяпер сядзім, чакаем, чаго гэтая ноч нам прынясе. Што здарыцца гэтая ноч, таму што папярэдняя ноч, я нагадаю, была анамальная, у тым сэнсе, што да нас ніхто не ўламіўся, каб праламіць нам галаву, замест гэтага да нас прилетела нейкае чырвонае святло. Гэта было піпец як страшна, насамрэч. У меня ж гарбата ёсць, пожухна. Гарбата стаіць, я яе нават не крану. Такі напружаны нейкі стрым атрымаўся. Трымаем у галаве, што дзесьці вось там, у тым напрамку у нас ёсць скрынька непалутная. Таксама мы упэўніліся, што вось гэты крык, ён працуе. Мы спужалі сабака, ён збег, не забіўшы нас. Серп прышпілен таму, што дае дабл удар. Хтосьці ломіцца вось у тыя дзверы. І ў тыя. У акно? Мне здаецца, ці удары нейкія мацнейшыя, чым звычайна. Нібыта там хтосьці аж... Ох! Воу! Так, сюды хтосьці ломіцца. З усіх бакоў. Дрэнныя навіны. Гэтай ноччу не будзе ніякай таемнай таемнасці. Нам хочуць разгрызці горла.
Магчыма, гэта можна неяк абузіць, стаяць ля вакна і адразу рамантаваць? Ля нейкія страшныя гукі пайшлі. Бляха! Місклік. Я выпадкова стрэліў. Дзе там хто б'ецца? А, у гэтыя дзверы ўжо лупашаць. Ноч яшчэ не хутка скончыцца. Разламалі шафу. І зараз, ось, разламалі барыкаду на дзвяры. Зараз ламаюць дзвер. Гэта ж проста сабака. Чаму ён такі моцны? А вось там ломіцца штосьці ўжо нашмат больш небяспечнае. Адтуль б'ецца штосьці такое, што аж уся хата трасецца. Што ты такое? А, гэта вырадак. Иди ў сраку, я не буду вытрачаць на цябе набойчыкі. Іх тут два? Іх тут два! Іх тут два! Ранак! А! Ха-ха-ха! Выжили, шановное спадарство, мы выжили. Это тебе фаер закинули. Метэйгоры. Разумееш? Фаер — гэта такая рэч, якая не перасоўвае мэблю. То бок гэта чырвонае святло, яно мало того, што пужала, таму што яно у некаторым радыусе працавала, яно яшчэ ўцягвала ў сябе мэблю, то бок гэта было штосьці тэлекінетычнае. Ох, бляха! Капец. Бадзёрая ноч, бадзёрая, ну, бадзёрыць. Хух, нам разламалі тут уваход. Тут разламалі і шафу, і дзвер. Божухна, яны прайшліся, разламалі ўсё. Яны проста ўсе дзверы павыносілі. Да божухна. І прычым насамрэч гэта было варта ў тым сэнсе, што пакуль яны ламалі гэтыя дзверы, яны да нас не даходзілі, і пакуль яны да нас дайшлі, ўжо пачаўся ранак. Адчыніць дзверы, дык можна адчыніць дзверы, матэрыялы недармовыя. Яны недармовыя, але ведаеш, калі абіраць, я лепш абяру не памерці. Таму што матэрыялы недармовыя, але набойчыкі яшчэ больш недармовыя, а жыццё дык увогуле піпец якое недармовае. Таму няхай мы лепш вытрацім матэрыялы. Такая вось сітуацыя. Вітанкі ніндзя. З гулянак павярнулася ніндзя. Усім вітанкі ад багемы, з якой ніндзя на гэтых выхадных тусавалася. Тады вітаначкі. З якой такой халеры я еду ў Кракаў? Ну, вырашили. Вы так вырашылі? Зразумела. Тыповая звычайная сітуацыя. Там снег. Снег трэба прывезці сюды.
і все будзе добра. Привезла А что-нибудь смачное? О, шоколадка, это добро, давай сюда. Меня тут только что прошла ночь, якая пипец меня напужала. Тому давай сюда шоколадку. Вітанки богемки мы передамо, коли дае зноўку доберемся. Может, ты... Все ты нравится. Рахломушка здесь, или нет? Операция. Ну, спазняючыся цягнікі тут гэта нармалёва. Мне гэта нават трошки падабаецца. Нет, Ох, не халеры сабе шоколадка. Шоколадка ў выглядзе ялінкі. О, дзякуй за кліпец. Паглядзім, гэта, мабыць, я там, дзе спужаўся да халеры. Зараз будзем харчыць дуже файную шоколадку, каб аднавіць сабе трошки нерваў. Per underscore by Primushaya, Jarish Tosi Zalonaya. Жарэм. У мяне ўсё яшчэ застаўся яблычак зялёны. Так. О, прамацоўка. Шаноўнае гаспадарства. Цяпер мы можам есці драўніну. Зараз кусану шоколадку. До таго, як мы пяройдзем на драўніну. Неплохо, недрэнная ялинка. Ялинка шоколадная, ну. Але тут яно не халера не шоколадная. Блин. Мы зараз зноўку будем бачыць сон. Яна таксама зялёная. Ну так. Так, мы без нічога. Час не ідзе. Пах травы і дрэў. Невядома, дарэчы, за каго мы зараз. Земля прагінаецца пад маімі нагамі. Неба прыемна калыхаецца. Шаноўны, паглядзі тут жылкі-паўкі. Ох, матка боская. Усе выхадныя я трываў і не даеў макавец. Уля, а што гэта? Глядзіце, штосьці варушыцца. Так, я магу бегчы, калі што. Я нават не спадзяваўся, выглядаеш стомленым. Лягай поруч, прыціснися да зямлі. А гэта я сабе трошки праспойлерыў. У гульні ёсць ачыўка. Ува сне паспаць на гэтым самым. Во, паспаць на магіле. Мы здабылі ачыўку паспаць на магіле. Прыход ён такі, ну дык тут літаральна прышпіл гульні ў тым, што мы сабе прамацоўку робім колячы дозы. Яны нават называюцца, ось пабачце, называецца доза. Вось зараз мы будзем збіраць ужо 7-ю дозу. Мы ўжо 6 сабе ўкацілі. Ого! А вось гэта нечакана. Шаноўнае гаспадарства, заўважце, са сну мы прыцяглі камаху, якога можна таксама запхнуць у гэты самы, у шпрыц. Не, я не. Оба. Прышпільна. На 7-ю дозу нам трэба сабраць аж 11 000 эсэнцый. Гэта да халеры. Але што паробіш?
Літаральна ходзіш і коліш сабе дозы. Так, ну што мы з вами зараз будзем рабіць? Зараз мы з вами возьмем цвікі і дошкі і будзем всю гэтую лухту рамантаваць. Магчыма, не ўсю. То бок шафу, напрыклад, адрамантаваць патрэбна, ну гэта невялічкая шафа. 4 дашкі і 10 цвікоў. Давайте лепш адрамантуем менавіта праход. Вось, дзверь зачыненая. Акно, дарэчы, таксама разламалі. А тое в акно яно як цэлае засталося. Гэтае в акно таксама разбітае. А гэтае засталося цэлым, глядзіце. І заўважце, яны не прайшлі міма нашых крэслаў. Не атрымалася ў іх. Пакуль што найбольш надзейныя ў нас крэслы. Гэтая дзвер не разламалася. Зачынім яе. Такое адчуванне, быццам яны вось бачаць зачыненую дзвер і пачынаюць у яе лупашыць. І пакуль яны лупашаць, яны вытрачаюць час. Здаецца, трэба нам зараз будзе набыць цвікоў, таму што цвікоў засталося няшмат. І гэтыя дзверы. Бо з крэсла. Ніндзя там жарэ шавуху з крэветкамі, уяўляеце? Пры тым, што сапраўдная шавуха мусіць быць з сабакамі ці што найменш з катамі, з каточкамі. Ну ці са шурамі. Ну са шурамі гэта ўжо больш шляхетнае. Так, і яшчэ, вядома, трэба набыць набойчыкі. Мы працягваем збіраць набойчыкі да дробавіка і актыўна карыстацца набойчыкамі да пісталета. Так, дошки, цвікі... Не, это не цвікі, вось цвікі. Цвікі. І зараз мы яшчэ распілуем на дошкі ўсю гэтую халеру, якую паназбіралі учора. Цяпер мы можам яе, дарэчы, жэрці. У нас з'явілася опцыя. Мы можам выкарыстаць дрэва, каб пажэрці і аднавіць сабе здароўе. Але мы здаровыя, умоўна кажучы, здаровыя. ХП у нас поўнае. Адпаведна, няма неабходнасці штосьці там вытрачаць. Дзень добры, піла. Такі прыемны час раніца. Капец просто. Так, нам спатрэбіцца яшчэ аж да халеры паліва, каб все гэта перараспілаваць. Пакуль у нас там ёсць праход, давайте хадзіць сюдой. Колькі у тебя ёсць каністр? 2? Давай абедзве. У гэтай частцы лесу ён дае нашмат больш пунктаў рэпутацыі, і адпаведна можна
можна вытрачаць больш грошыкаў маем. А? Шаурма фантазія, здагадайцеся, каго ты з'еў на гэты раз. Ну, кананічна. Лутбокс ці гача. Гача шаурма. Здагадайся, хто. Так, яшчэ дзве калодкі, то бок на дзве рыскі заліць. Оба. Ось. Запас дошак мы аднавілі. Запас цвікоў, вядома, ні халеры не аднавіўся. Цвікі трэба будзе набываць. Але дошкі зараз нашмат больш важныя, таму што, нагадаю, дошкамі цяпер мы можам харчавацца. Так, набойчыкі, тут дэма-сюдэма. Каністру зальем. Бляха. У генератор зальем. Зальем усё, каб яна не займала месца. Дошкамі харчавацца, што гэта за рэалізм? Мы прамацаваліся. Вось. Гэта наша хтанічная здольнасць. Называецца апетыт. Мы можам жэрці драўніну, каб аднаўляць сабе здароўе. Гэта звязана з мясцовым лорам. Таму што, нагадаю, што тут увогуле адбываецца. Тут у нас постапакаліпсіс, але постапакаліпсіс незвычайны. Тут у нас не некая атамная пустка, нічога гэткага. У нас тут лес. Лес пакрыўдзіўся на чалавецтва і, так бы мовіць, сціснуўся. То бок мы зараз знаходзімся ў нейкай мясцовасці, з якой нельга збегчы, таму што вакол лес. Вакол нас лес, мы прабіцца праз яго не можам. Тут ёсць вёска, дзе ёсць жыхары, якія намагаюцца прабіцца праз лес. Там літаральна мы бачылі, як яны праз сцяну лесу прарубілі досыць ужо глыбокі танэль, але ўсё адно не могуць вылезці, таму што лес, ён сціснуўся, ён паглынуў усе дарогі. І, карацей, тут лес, гэта найгалаўнейшы вораг. І, адпаведна, усялякія хтанічныя здольнасці, яны звязаныя з драўнінай. То бок, ось мы можам лікавацца грыбамі, мы можам лікавацца драўнінай. Мы баемся цемры, а цемра гэта тое, што лес стварае. І ось гэткае усялякае рознае. Вось так. Дарэчы, у нас жа ж халеры нататак, якія я збіраўся пачытаць, але не пачытаў тады, калі збіраўся. Вось мы знайшлі банку з-пад шакаладнага крэму. Заплюшчыце вочы, не глядзіце. Гэта мужыцкі часопіс. Мужыцкі. Нататка. Каго яны нам прызначаюць? Мацак зваліў з халупы, ён усё ноч мармытаў пра якогось Марыка, здаецца, яго малодшы брат ці сын. Гэтую нататку мы, здаецца, знайшлі дзесьці
ці то ў бункеры, ці то яшчэ дзесьці, што звязанае з вайсковымі. Гэта было ўжо трэцяя ноч запар. Мы намагаліся заткнуць яму рота, але ж гэта мацак. Лепш не рызыкаваць. Я накрыўся спальным мяшком. Слухаць яго было жудасна. Ціша, я зразумеў, што мацак знік. Ён выйшаў у рамку, сабраў увесь свой рыштунак, 3 літры вады, спальны мяшок, радыёпісталет, паліва, улюбёную касу і шчаслівы каменьчык. Пайшоў у лес. Вось яшчэ аднаго жэўжыка паклікаў лес. Тут людзі едуць дахам і едуць дахам адпаведна, то бок іх кліча лес, і яны ў яго ідуць і знікаюць. Так. Галоўнае толькі, каб ён не павярнуўся ўначы. Мясарубку знайшлі. Мясарубка супер класічная. Я думаю, у кожнай бабулі ёсць такая мясарубка. Усё яшчэ. Граміністая колькасць міфаў славян, германцаў пабудавана на страхе лесу. Ну так вядома. І вось гэтая гульня, яна польская, і яна ось цалкам пра гэта. Так, галава куркі. Супер дэталізавана. Тэрмометр таксама супер класічны, які быў у кожнай хаце і ўсё яшчэ ёсць шмат дзе. Так. Гэта адна з нататак, якую даў той доктар, якога мы шукаем. Выведзенне паразітаў з кішэчніка. Вайсковы жэтон. Макулік. І гэта нібыта эсэ. Смакулікі. Смаколікі? Ну, глядзіце, атрымліваецца смаколікі. Тут бачыце яшчэ і на канцы. Смаколікі. Дзякуй за кліпец, ауч, патата мяне радуе. Пасля стрыму пагляджу, што там на гэта самае. Як я пужаўся. 1900, які нейкі год. І зверху штосьці напісана. І пасярэдзіне штосьці напісана. Не разабраць. Так, яшчэ больш пластмасавых курак. Крыж. Драўляны крыж, аблеплены балотам і галіначкамі. Супер хтанічны крыж. Гэта вось адчуваецца як нейкі наш аналаг вуду, у тым сэнсе, што ёсць афрыканская вуду, гэта калі хрысціянства спалучаецца з афрыканскімі вераваннямі. А тут нібыта славянская вуду, то бок спалучэнне хрысціянства і паганства. Супер кайфова выглядае. Фотаздымак лекара, якога мы шукаем. Мы цябе знойдзем, скатыняка. Ён нам на пачатку гульні даў па галаве і скраў наш ключык. Лялька, якая таксама усім знаёмая. Перапіс жыхароў. Птушачкі, крыжыкі. Крыжыкі, хутчэй за ўсё, тыя, хто пайшоў у лес. Цікава, што ў казках воўк заўжды адзін, але ж ваўкі стайныя жывёлы, магчыма, звычайна людзі сустракалі звар'яцелых ваўкоў. Не, тут фішка ў тым, што ваўкі, яны жывёлы стайныя, але пры гэтым яны сацыяльныя. То бок ёсць ваўкі, якіх прагналі. І гэтыя ваўкі, яны не могуць паляваць так эфектыўна, як палюе стая, зграя. І, адпаведна, яны заўжды галодныя. А галодны воўк – гэта менавіта той воўк, які можа накінуцца на чалавека. Вось, то бок крыніца гэтых міфаў абсалютна рэалістычная, абсалютна жыццёвая.
То бок гэта не звар'яцелы воўк, гэта просто дужа-дужа галодны воўк, якога прагналі свае ж. Ну так, дарэчы, так. Сённяшняе хрысціянства яно менавіта спалучэнне. О, знаёмая пыса. А вось гэта дужа важная халера. Гэта чарцёж Петрыка, якому мы дапамаглі паляцець на неба. Найлепшы персанаж. Я з ім адчуваю такую роднасць душэўную, што аж піпец. Петрык назаўжды ў сэрцы. Так, ну все іншае мы ўжо чыталі. Дзіўная скрынька, якую мы не можам адчыніць. Карткі харчавання. Карацей, тут менавіта адчуванне часу суперякасна перададзенае. Усе гэтыя лялькі, усе фотаздымкі супер пазнаецца. Мы перажылі 3 ночы, шаноўнае спадарства. Гэта былі супер напружаныя 3 ночы, супер балючыя месцамі нават. Але мы жывыя, мы паспяховыя і мы адчуваем сябе досыць добра. А зараз з вами пойдзем глядзець, каго можна рэйдануць. Ты, хто ў нас там ёсць? А, застаўся толькі каточак. Цішэй, цішэй. Каточак, ідзі сюды. Будзем цябе рэйдзіць. Петрык файны, Петрык суперскі. Найлепшы персанаж, я вам кажу. Калі б у мяне была магчымасць абраць, я б абраў паляцець з ім на ракеце. Нават калі ракета насамрэч не ляціць і нават калі ён насамрэч проста памёр у выбуху, усё адно гэта быў бы нашмат лепшы фінал, чым мы тут можам спадзявацца. Ну што, шаноўнае спадарства, да заўтра. Заўтра у нас панядзелак, працягнем працаваць. А на пакуль усё, ідзем адпачываць. Дабранач Пюрбай, Метаегоры, дабранач Аргана, якая ўжо пайшла, дабранач Ауч Патата, усе на месцы, усім велічэзны дзякуй за гэтыя выхадныя. Было супер жудасна і супер прышпільна. Сустрэнемся заўтра. Дабранач і ляцім.